З пачатку гэтага года ў Брэсцкай вобласці на чыгуначных пераездах і непасрэдна на саміх рэйках ужо пацярпелі 43 чалавекі. Трэцяя частка з іх загінулі. Сярод іншых прычын шмат выпадкаў, калі маладыя людзі знаходзіліся на чыгунцы ў навушніках і не чулі сігнала цягніка. Каб зразумець маштаб праблемы, дастаткова падысці да любога чыгуначнага пераезда і паназіраць. Бывает, что слушаем, да. И не раз. Идешь иногда, бывает, что и не замечаешь перед собой ничего. Идешь и на своей волне. Я стараюсь снимать, когда прохожу переезд. І вось у расійскіх распрацоўшчыкаў з'явіўся мабільны дадатак, які здольны адключаць музыку ў навушніках і сігналізаваць яе аматару, што ён знаходзіцца ў небяспечным месцы. Праваахоўнікі Брэсцкай вобласці зацікавіліся распрацоўкай. Мы обратились к нашим коллегам из Казани, Татарстана. Это Тимур Кадыров и Андрей Алмазов. Это ребята, которые разработали мобильное приложение под названием «Берегись поезда». Сейчас мы проводим с ними плотно сотрудничество, работаем в тестовом варианте. Они подготовили специально для Республики Беларусь отдельное мобильное приложение, которое готово будет сейчас для тестирования на Брещине. Мы готовы изучить полностью все мобильное приложение с учетом всех особенностей на Брещине и передать наш опыт другим подразделениям все-таки Республики Беларусь. Мобильное приложение, оно семейного типа, оно позволяет в том числе и родителям видеть местонахождение своих детей. Пры набліжэнні такога меламана да чыгуначнага палатна бліжэй, чым на 70 метраў, блакуецца любы медыакантакт, які ў гэты час гучыць у смартфоне. А менш чым за 50 метраў на смартфон падаецца спецыяльны сігнал, каб чалавек звярнуў увагу і паглядзеў у розныя бакі. Тым самым не стаў ахвярай сваёй жа бяспечнасці. Пакуль ідуць тэсты, але ў хуткім часе, спадзяюцца ва ўправленне ўнутраных спраў Брэсцкага аблвыканкама, мабільны дадатак будзе працаваць не толькі ў обласці, а і па ўсёй Беларусі. Мы протестируем это мобильное приложение, мы уточним все те технические и рабочие моменты с разработчиками, которые необходимо согласовать. И мобильное приложение будет абсолютно бесплатно в открытом доступе. Юрий Печур, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».